На першы погляд звычайная новабудоўля, але ўнутры цэлы свет магчымасцяў створаны дзякуючы электрычнасці. У кватэры сям'і Чантан, дзе падрастае маленькая Верачка, няма месца для турботы аб холадзе або недахопе гарачай вады. Сучаснае электраабсталяванне забяспечвае камфорт і утульнасць, дазваляе бацькам сачыць за ідэальным мікракліматам. Жыхары арэндных і сацыяльных кватэр першымі адчулі перавагі новага падыходу, комплекснае вырашэнне пытанняў ацяплення, гарачай вады і прыгатавання ежы. Зараз можна забыць аб кацельнях і цеплатрасах. У кожнай кватэры свая міні-станцыя з электракатлом і бойлерам. З запускам БелАЭС Беларусь адкрыла новую старонку ў жыллёвым будаўніцтве. Электрадамы не проста тренд, гэта эканамічна абгрунтаваная будучыня. Функцыянальнасць, камфорт і даступнасць з выгадай для ўсіх. Жыхары эканомяць грошы, дзяржава рэсурсы. Беларускія электрадамы становяцца ўсё больш папулярнымі і эксперты прадказваюць ім добрую будучыню, бо камфорт, эканомія і экалагічнасць – тое, што патрэбна кожнаму.